Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і сённяшні наш эфірны дзень мы пачынаем с размовай, с аналізам, які нам дасць наш выдатны амерыканіст і дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антон Пянькоўскі. Добрый день, Антон. Вітаю. Антон, мы з вами дамаўляліся на сустрэчу сённяшнюю яшчэ на мінулым тыдні і мы разлічвалі, што акурат такі вось за гэтыя дні да эфіра Трамп штосьці мусіў такога значнага агучыць, нагаварыць, зрабіць нейкія заявы. Штосьці ён, безумоўна, зрабіў і заявіў. Мы пройдземся пазней канкрэтна па канкрэтных выказваннях, але з таго, што мы сапраўды чакалі, ці пачулі вы што-небудзь? Як мы ўжо абмяркоўвалі на папярэдніх эфірах, чаканне гэта крышачку не пра мяне. Я стрымліваю свае чаканні, бо калі шмат не чакаеш, асабліва ў свеце сусветнай палітыцы, тым менш будзеш расчараваны. Ну і па-другое, давайте ставіцца больш так спакойна і прагматычна да таго, што адбываецца. Безумоўна, разумеючы, што асабліва амерыканская палітыка гэта вялікае шоу, асабліва зараз, калі Белы дом узначаліў вядомы шоумен, ён гэтага не хавае, значную частку біяграфіі Дональда Трампа гэта шоумен. Вось, але ж сапраўды ёсць два накірункі, якія трэба сёння абмеркаваць. Гэта, па-першае, вось гэта яго хіба што нечаканая заява наконт Беларусі. Зноў ён прайшоўся па ўсіх тых жа пунктах. Ну і тое, што адбываецца вакол Украіны. І вось сапраўды чакалі, што ці учора вечарам па варшаўскім часе адбудуцца нейкія сустрэчы і размовы. Відавочна, што яны перанесліся крыху далей вось цягам гэтага тыдня, але тое, што абвяшчаў Дональд Трамп, падаецца ў нядзелю, дакладна, што ці ў панядзелак, ці ў аўторак, адбудуцца зноў сустрэчы з еўрапейскімі лідарамі ў Вашынгтоне. Мы не ведаем дакладна спіс хто, і таксама ён анансаваў нейкую дадатковую размову з Владзімірам Пуціным. Вось, на жаль, гэтага яшчэ не адбылося, але па нейкіх ускосных дадзеных мы можам абмеркаваць, што там увогуле можа адбывацца. Да, сапраўды. Давайте, можа быць, з чаго пачнем? Давайте з таго, што адбылося ўжо, што ўжо прагучала. Некалькі момантаў. Усё ж такі, давайте, можа быць, яшчэ раз вернемся, мы ўжо з гэтую тэму з вами абмяркоўвалі, але наконт таго, што адбываецца паміж Вашынгтонам і Мінскам. Як гэта дыпламатычна, палітычна, там, ці яшчэ як правільна абазваць? Гэта ўсё ж такі перамоўны трэк, ці гэта разавыя нейкія такія наскокам сустрэчы і перамовы па актуальных пытаннях. Не далей, як учора, у нас была чарговая размова з Аркадіем Мошасам, вядомым экспертам палітолагам з Фінскага інстытута міжнародных адносінаў. Ён у чарговы раз сказаў, што ён перакананы, што менавіта як вось такога устойлівага трэку перамоваў няма. Што гэта такія вот разавыя кантакты, кансультацыі. Вырашыў зараз такім шоу нумарам выйсці Трамп датычна Лукашэнкі, ён выйшаў, а не вот это, што вот пастаянна нешта такое працуюць. Ваше меркаванне? Слухайте, тут нам трэба разобрацца ў тэрміналогіі і вызначыцца ў гэтай тэрміналогіі. Вот я і хацеў, каб што мы лічым перамовамі. Ось калі я да вас прыязджаю з Міцеру Еўрарадыё, ці гэта з'яўляецца перамовамі, ці гэта з'яўляецца нейкімі разовымі наскокамі, я вас бываю прыблізна там раз на месяц, ці гэта рэгулярна. Вось трэба вызначыцца, што мы лічым рэгулярнасцю, што мы лічым перамовамі, і вось потым, калі мы вызначымся з тэрміналогіяй, можам пачаць. Але давайте, потому што мы дакладна ведаем наконт амерыканскага трэка і як яны камунікуюць з беларускім бокам, і гледзячы на гэта мы можам неяк вызначыць, што там увогуле адбываецца. Пачнем з таго, што мы ведаем дакладна пра
рэгулярныя візіты на працягу апошніх некалькіх гадоў, вось з моманту зачынення амерыканскай амбасады ў Менску, візіты амерыканскіх дыпламатаў у Беларусь. Гэта робіцца не пад камеры, гэта робіцца не публічна, часткова часам гэта трапляе неяк у медыа інфармацыя, калі нехта прыязджае, не ведаю, там нехта невядомы там з дзярждэпу, нейкія там інсайды прыходзяць, але мы ведаем пра рэгулярнасць візітаў амерыканскіх дыпламатаў у Беларусь, у Менск. Ну, у тым ліку гэта было звязана, напрыклад, з знаходжаннем амерыканскіх грамадзян у беларускіх турмах. То бок пэўны трэк кансультацый, камунікацый наконт момантаў, якія цікавяць абодва бакі, ён існаваў усе гэтыя гады. Мы дакладна ведаем, што ў Нью-Йорку ўжо шмат гадоў сядзіць Валентин Рыбакоў. Зараз, конечно, ён там сядзіць без Натальи Пяткевич. Напэўна, Валентин Рыбакоў, муж Натальи Пяткевич. Муж Натальи Пяткевич. Вот такая пасада ў чалавека. Больш вядомы як муж Натальи Пяткевич. Але ж, ну, ўсё ж такі, калі мы крышачку ў бок жарты, гэта дасведчаны дыпламат, які шмат гадоў працуе ў ОАН, у Нью-Йорку геаграфічна, і мы ведаем, што гэта той трэк, па якому улады Беларусі, рэжым Лукашэнкі камунікуе у тым ліку са злучанымі штатамі. Не для ўсіх размоваў выкарыстоўваецца, не ведаю, тэлефон, тэлеграф, месенджер, WhatsApp, там і гэтак далей. Дзесьці трэба за зачыненымі дзвярыма, там, 2-3 ці 4 дыпламатам, часткова там хтосьці з іх будзе з выведкі яшчэ паразмаўляць пра пэўныя кантакты. Гэта нармалёва, гэта тое, як гэта адбываецца ў сусветнай палітыцы. Гэта нармальна. Мы ведаем пра існаванне Рыбакова, які таксама заязджае ў Менск, і калі ён справаздачыцца наўпрост Лукашэнку, мінуючы нават свайго кіраўніка Максіма Рыжанкова, вось нават вы, магчыма, таксама заўважылі, што нават калі не ідуць вось гэтыя перамовы з Келагам, там гэтак далей, вось там Рыжанкоў не прысутнічаў. Але таксама, калі Рыбакоў справаздачыцца Лукашэнку, калі ён прыязджае ў Менск, там таксама няма Рыжанкова. То бок нават справаздачы, які нібыта не ідуць вось у гэтым трэке, ідуць напрост Лукашэнкі, бо, магчыма, Лукашенко лічыць, што Рыжанкоў тут не патрэбны, тут вось ёсць нейкі асабісты контроль, ён гэта трымае пад сваёй асабістай увагай. Вось. Ну і мы ведаем пра шэраг вось гэтых візітаў і досыць паспяховых, праз якія мы ведаем, што былі вызваныя некалькі беларускіх палітвязняў. Безумоўна, гэта не сотні на дадзены момант, але ж пэўная колькасць ёсць. То бок працэс ідзе. Мы ведаем, што праз гэтую камунікацыю абодва бакі неяк узмацнілі давер у пэўным сэнсе гэтага слова адзін да аднаго, бо калі б не было пэўнага даверу, гэта не было б апошні раз ужо пад камеры. То бок мінулы разы, калі амерыканскае чынавенства, тоже Крыс Сміт прыязджаў у Менск, гэта было без камераў, без публічных заяў, нават калі Сміт з'язджаў назад у Вільню, ніякіх заяў не было, бо, ну, вось, мы там нешта абмеркавалі, але, ну, гэта далей не для публікі. Вось, апошні раз гэта ўжо было пад камеры, гэта было публічна, то бок яны больш-менш упэўнены ў паводзінах адзін аднаго. Вось так казаць больш дакладна. Тут ідзе гаворка не пра давер, а пра упэўненасць, як контрагенты будуць працаваць, будуць сябе паводзіць, ну, вось пад камеры. Ці там Лукашенко зробіць нейкую правакацыю, ці там не, нейкі там незручны жарт. Не, яны больш-менш упэўнены адзін адным. Ну і па-трэцяе, мы ведаем, што хутчэй за ўсё ў той жа радзе па нацбяспецы Белага дома ёсць пэўны план датычна Беларусі. Бо гэта той офіс, тая структура, якая вельмі шчыльна супрацоўнічае з Дональдам Трампам, адзінай зорачкай на небасхіле сусветнай палітыцы ў дадзены момант. І вось тыя прамовы, тыя словы, якія выкарыстоўвае Дональд Трамп, хутчэй за ўсё нам сведчыць аб тым, што там існуе пэўны план, там ёсць пэўныя прыярытэты вырашэння беларускай праблематыкі.
і хутчэй за ўсё тое што мы бачым зараз у публічных заявах гэта вельмі такі прагматычны і вельмі выміральны трек, то бок гэта колькасць палітзняволеных. Тут можна адсачыць эфектыўнасць. Калі б яны працягвалі, напрыклад, як у часы Байдена папярэдняй адміністрацыі казалі пра глубокую занепакоенасць, як можна вымераць глубіну занепакоенасцю, альбо як можна вымераць, не ведаю, безумоўную падтрымку дэмакратычных сіл у Беларусі. Як гэта выміраецца? Ну, складана, больш такое абстрактнае, разумееце. Ну, прагматыка Трампа гэта зразумела, як выміраецца. Калі пра падтрымку, то это скасаванне фінансавай падтрымкі гэтым выміраецца. Калі пра іншае, ну таксама, ну да, выбачаюся. Ну, да. Вось, вы вельмі дакладна сказалі, гэта пра лічбы. Вось, ён кажа 1300, яму написали 1300, трэба вось вызвалі 1300, і гэтым вот будзе вымірацца нейкі поспех гэтага трэку, бо зноў таки нагадаю нашим гледачам, што амаль што ўсё, што робіць Дональд Трамп, вось вся гэта паблісіці тое, што ён робіць, гэта ён робіць для сваей уласнай унутранай аўдыторыі, для амерыканскіх падаткаплатнікаў, для амерыканскіх выбаршчыкаў, якія будуць хутка ў наступным годзе крыху больш чым праз год галасаваць на наступных выбарах. І ну, Дональду Трампу вельмі б хацелася б, каб яны прагаласавалі за рэспубліканцаў, бо калі гэта не адбудзецца, зноў такі у яго пачнуцца вельмі непрыемныя часы. Вось, гэта накіравана на ўнутраную аўдыторыю, паказаць хуткія поспехі, зразумелыя. Так, хутчэй за ўсё Дональд Трамп ведае, дзе Беларусь. Ці мы ўпэўнены, што значная частка выбаршчыкаў Дональда Трампа ведае, дзе Беларусь? Не ведаю. Не ўпэўнены. Але ж ім далі вельмі просты кейс, які вельмі проста зразумець. Вось, у нейкай краіне ёсць там 1300 палітзняволеных, і я намагаюся іх вызваліць. Вось у мяне там ёсць пэўныя вынікі, там 14, 16 і гэтак далей. Атрымаецца добра. І калі мы ўсё гэта рэзюмуем, ўсё гэта сумуем, мы можам казаць пра тое, што Беларусь трымаецца на парадку дня. Безумоўна, Беларусь не з'яўляецца недзе там у топ-3 пытанняў. Топ нумар 1 гэта зараз безумоўна Кітай, гэта мы ведаем, ну, літаральна па паперах, якія можна адсачыць у публікацыях, афіцыйныя паперы, ну, тут лгаць не будуць. Вось, далей уже ідёт еўрапейскі звяз, НАТО і гэтак далей, але, безумоўна, нейкі план датычна Беларусі ёсць. Ці над ім працуюць кожны дзень? Хіба не. Ну, зазвычай над Беларусю не працавалі і папярэднія гады. Кожны тыдзень, ну, не ведаем, магчыма, таксама не. Але пэўная рэгулярнасць тут ідзе, і тое, што кантакты, камунікацыя з беларускім бокам неяк нарошчваецца, гэта, безумоўна, факт. Бо за мінулыя гады не было такога, каб прэзідэнт Злучаных Штатаў так наўпрост тэлефанаваў Александру Лукашэнкі, і вось все, што там было потым, усе гэтай дзіўнай гісторыі, як Лукашенко яму адкрыў чакры, там даў зразумець, як свет працуе, гэтак далей. Вось, ну, мы не ведаем склады гэтай размовы, толькі па пераказах Лукашэнкі, ну, а мы з вами ведаем, як беларускі дыктатар сябе паводзіць, калі пераказвае тое, што ведае вельмі абмежаванае кола людзей. Вось, таму тут трэба вызначацца. Калі гэта перамоўны трэк у сэнсе, не ведаю, саміта, дзе кожны дзень, там, тыдзень за тыднем працуюць, ну, хутчэй за ўсё не. Да, будзем аб'ектыўнымі. Вось, але тое, што беларускі кейс трымаецца на парадку дня, як адзін з кейсаў, дзе можна дамагчыся, зноў-такі вярнуся, выміральнага выніку, які вельмі проста можна прэзентаваць у соцсеці True Social альбо Twitter альбо дзесьці яшчэ, гэта ўжо факт. І ўсё ж, Антон, я такое навадзячае пытанне задам, потым я перайду да больш канкрэтнага, але мне трэба ведаць вашае меркаванне на гэты конт. Усё ж таки, вот вы сказали такія некалькі выказванняў, типа прагматычны падыход, гэта ўсё пра лічбы. Так вось, прагматычны і дзесьці можа быць, ну, не будзем іншае слова ўжываць, прагматычны падыход і прагматычны інтарэс Трампа асабіста і ЗША ўвогуле у гэтым беларускім пытаннем які? Так, ну вось тут мы пойдзем вельмі далёка.
і вы, Зміцер, так стрымаліся, але ж, ну, давайте разумець, што сусветная палітыка, яна не толькі прагматычная, зазвычай, она яшчэ вельмі цынічная. Ну, Макіявелі, ён пісаў не проста в стол, не проста так папрактыкавацца. Гэта працавала як тады, вось, прыблізна як Макіявелі апісваў, гэта працуе прыблізна так і зараз. Вось, таму свет даволі цынічны і абстрактныя каштоўнасці так працуюць, але не заўсёды ўсё ж такі. Тое, што цікавіць з Дональда Трампа увогуле, гэта лічбы, гэта грошы, гэта амерыканская эканоміка. Там вельмі складаны стан. Я б не казаў там значна неяк хворы, але складаны стан. І выдаткі ў тым ліку на бяспеку, яны невыміральныя, і гэта значна шкодзіць у тым ліку вось гэтай дзяржаўнай пазыкі, якая, як усе мы ведаем, значна шкодзіць амерыканскай эканомікі, асабліва вось у гандлёвых стасунках з іншымі краінамі. Па-другое, гэта бяспека. І тут мы дачыняем вельмі такое цікавае вымярэнне, таксама на мінулым тыдні, падаецца, было праз заходніх дыпламатаў, мы даведаліся, што Пентагон паведаміў 3 краіны Балтыі, за выключэннем 4-й Польшы. Вось там прэзідэнт Навроцкі наведаў Вашынгтон, там падаецца все больш-менш добра, але 3 краінам Балтыі ў наступным верасні, падаецца, скарачаюць да нуля вайсковую дапамогу, то бок тыя грошы, якія амерыканскі ўрад выдаткоўваў на бяспеку на краіны Балтыі. Гэта не было неяк патлумачана, бо мы гэта ведаем хутчэй за ўсё праз крыніцы ў МЗСах саміх краін Балтыі, але ж, ну, безумоўна, яны шакаваны, бо гэта не увесь вайсковы бюджэт, але ж все ж таки была значная частка і дапамога, асабліва ў такія складаныя часы. Гэта істотна. Тое, што зараз турбуе, вяртаючыся, гэта грошы і гэта бяспека. У Дональда Трампа сейчас вельмі складаная ідзе гульня з еўразвязам і з краінамі НАТО. Бо тая залежнасць ад амерыканскага войска, якое зараз налічваецца каля 100-тысячнага кантынгента ў Европе, яна не вельмі, у пэўным сэнсе, здаровая і вельмі не задавальняе вось гэты вашынгтонскі эстаблішмент, які зараз кіруе Амерыкай. Праз тое, што у шматлікіх еўрапейскіх краінах няма гэтай дзяржаўнай пазыкі, а ў Злучаных Штатах яна ёсць. І амерыканскія падаткаплатнікі праз пэўныя медыа незадаволеныя, напрыклад, тым, што яны мусяць нібыта забяспечваць бяспеку Еўропе, калі яны адчуваюць пэўны ціск на сваіх гаманцы, а ў Европе паглядзіце, як добра жывуць, там эканоміка расце, там, не ведаю, там нейкі сацыялізм і так далей. Гэта ж на еўрапейскім кантыненце адбываецца, так? Ну, давайте вы будете больш выдаткоўваць на сваю ўласную бяспеку, так, мы ў межах НАТО падтрымаем пэўным адсоткам, так, але калі гэта тычыцца вашай бяспекі, вы мусіце быць першымі падаткаплатнікамі, хто гэта аплачвае. Я зараз не цалкам падтрымліваю гэты аргумент, разумееце, я больш тлумачу, вось якія наратывы зараз існуюць у амерыканскім грамадстве, чаму вось праз якія стала магчымай, у тым ліку, перамога Дональда Трампа ў мінулым годзе. Вось менавіта вось пра эканамічны ціск. І калі мы кажам пра Беларусь, ужо вяртаючыся да вашага пытання, а тут я разумею, вось гэтыя фінансава-палітычна-вайсковыя стасункі з Еўропай і там нейкія там крыўды, ці там вот, вот купіце ў мяне гэтую дапамогу, але Беларусь тут пры чым? Так, ну не толькі дапамогу, мы бачылі вось размову з фон дер Ляйен, там ужо пра нафту прайшло, ну і безумоўна, што Злучаным Штатам лепей, калі Еўропа набывае амерыканскую нафту ці калі Еўропа набывае расійскую нафту, ну відавочна. Вось, але ж вы бачыце, Еўропа такая вельмі асцярожная, яны не хочуць зноў такі ўсё ў адну карзіну класці. Беларусь гэта беларускі балкон, як кажуць вайсковыя аналітыкі, гэта вялікая праблема, і без Беларусі вырашыць пытанне бяспекі ў Еўропе амаль што немагчыма. Зараз невядома па якому боку, як будзе праходзіць вось гэты лімес, вось гэтая новая рыса па мапе Еўропы,
як будзе выглядаць архітэктура бяспекі ў Еўропе. І хутчэй за ўсё Злучаным Штатам хацелася б бачыць хаця б нейтральны статус Беларусі і, безумоўна, без'ядравы статус Беларусі. Бо гэта тое, што заўсёды вельмі турбуе амерыканскі ўрад. І калі яны бачаць, што Лукашенко неяк зацікаўлены аб чымсьці паразмаўляць. Ну, давайте паглядзім, давайте пасочым за яго паводзінамі, можа там пэўныя гіпотэзы, што ён з'яўляецца дагэтуль нейкім незалежным гульцом, які можа там ажыццяўляць нейкую незалежную больш-менш палітыку. Ці спрацуе гэта ці не. Вось, таму так крыху зноў скарачаючы, яго, Дональда Трампа асабіста, амерыканскі ўрад увогуле цікавіць, каб Беларусь не з'яўлялася пагрозай, каб з тэрыторыі Беларусі не было пагрозы для бяспекі Еўропы, для краін Балтыі, для той жа Польшчы, бо падтрымліваць бясконца вось гэтую архітэктуру, бягучую архітэктуру, яны і не могуць, і не будуць, як мы бачым па заявам, уже з наступнага года. Вось, таму трэба паспяшацца, трэба неяк вырашаць, глядзець, дзе праводзіць гэты еўрапейскі лімес бяспекі. Ну, фактычна зараз вы трошку апярэдзілі мяне, таму што я сказаў, што працягну гэтую думку. Сапраўды ёсць, я пачуў апошнімі днямі две версіі, што насамрэч з практычнага цынічнага меркавання цікавіць Трампа, што яму трэба ад Лукашэнкі і ад Беларусі, ад перамоваў з ім. Не далі, як і зноў жа такі учора, Роза Турарбекова у нас в эфіры сказала, што усе гэтыя размовы пра вызваленне палітвязняў і гэта так далей, гэта тое, што нам паказваюць для таго, каб адцягнуць увагу, ці там, скажем, напусціць белага шуму для асноўнага, што адбываецца і мэта гэтай перамоў, гэта бяспека. І вы зараз сказалі, што это сапраўды пытанне бяспекі вельмі важнае. Але давайте працягнем гэтую думку. Я ўжо нават не звяртаю увагу на тое, што і так на захадзе ўсе лічылі у пэўнай там ці ў большай, ці ў меншай ступені, альбо Лукашенко гэта васал Крамля, пытанне Беларусі трэба абмяркоўваць і вырашаць у Крамлі і гэтак далей. Можна з гэтым пагаджацца, не пагаджацца, але высокі ўзровень залежнасці ад Крамля ён ёсць, гэта факт. А тут мы паглядзелі, і як сказаў учора Мошас, Лукашенко канкрэтна запісаўся ў світу кітайскага імператара. І тут яшчэ вось гэты факт. І што, маючы вось гэтыя два пекінскі і маскоўскі фактара Лукашэнкі, што ад яго чакаць Вашынгтону? Трамп па-ранейшаму нешта верыць? Слухайце, ну, вельмі цікава. Па-першае, немагчыма не пагадзіцца з Розай Маратаўнай. Так, сапраўды, згодны цалкам, бо пытанне палітвязняў, вось гэтай 1300 закладнікаў, які трымае апошняй версіі 1400. 1400, ну там з лічбы плаваюць. Вось, гэта ўжо... Не, ну, для нас чым больш называецца лічба, тым лепей. Так, ўсё ж такі гэта тое, што цікавіць беларускае грамадства, гэта зноў-такі можна прэзентаваць неяк беларускаму грамадству, амерыканскаму грамадству, там у тым ліку. Вось гэта тое, што пра каштоўнасці гэтак далей. Так, безумоўна, пра бяспеку, і тут я пагаджаюся з Розай Маратаўнай. Але ж сапраўды вы выкарысталі такое цікавае слово, што Лукашенко з'яўляецца васалам Крамля. Тут давайте пойдзем крыху вось гэтай сярэднявечнай аналогіі. Калі мы выкарыстоўваць гэтую архітэктуру васалітэта і сюзерэнітэта, прабачце, там можа апынуцца пэўны канфлікт інтарэсаў альбо нейкі цугцванг, бо шмат хто з васалаў у сярэднявечныя часы, нават прыблізна ў нашым рэгіёне, апыноўваюцца ў такім стане, калі ў яго вельмі шмат сюзерэнаў, вельмі шмат гаспадароў. І прыносячы вось гэтую прысягу, кляўшыся ў вернасці,
людзі не маглі ісці на вайну супраць ніводнага з іх і апыноўваліся нібыта неяк нейтральнымі. То бок і гэта быў вельмі такі выгадны статус у сярэднявеччы, калі ты там усім гэтай клятвы прыносіў, вось, і трымаешся недзе вось памеж недзе ў шэрай зоне. Сапраўды зараз вельмі складана сказаць, колькі у Александра Лукашэнкі гаспадароў. Магчыма, ён нейкім натуральным чынам трапляе ў гэтую вялікую арбіту гравітацыі Кітаю, бо яшчэ ў 2014 годзе была распрацавана і пачала дзейнічаць вось гэта кітайская праграма «Пояс і шлях», праз якую нават краіны Афрыкі траплялі вельмі хутка ў гэтую кітайскую арбіту. У пэўным сэнсе калісьці, нават не так даўно, мы с вами памятаем там крыху больш за 5 гадоў таму Злучаныя Штаты самі спрабавалі так неяк наладзіць стасункі з Александром Лукашэнкам і таксама пазмагацца з Расіяй наконт яго вернасці. Бо той же Александр Лукашенко спрабаваў неяк дыверсіфікаваць набыццё расійскай нафты праз амерыканскую нафту. І мы памятаем, што ў жніўні 2020 года адбыліся не толькі пратэсты па ўсёй Беларусі супраць злачынстваў рэжыму Александра Лукашэнкі, але таксама ў жніўні прышлі першыя танкеры з амерыканскай нафтай у той же порт Клайпеды. Конечно, гэта было запозна, але ж вось гэта такі хвост каметы, хвост спробаў амерыканскай дзяржавы неяк прыцягнуць да сваёй арбіты, у тым ліку праз такія рацыянальныя інтарэсы Александра Лукашэнкі. Ну, тады не атрымалася. Вось. І таксама за апошнія месяцы шмат разоў я чуў вось гэтыя аргументы праз тое, што Лукашэнку, у тым ліку Злучаныя Штаты, неяк стрымліваюць не праз размовы з Владзімірам Пуціным. Вось ён зараз выглядае вельмі нерацыянальным гульцом сусветнай палітыкі, а з Сі Цзіньпінем, з Кітаем. Вось і праз Кітай заходзяць, каб неяк Лукашэнку нагадаць пра паводзіны, скажем так, вельмі асцярожна. Я гэта чуў адносна еўрапейскай палітыкі, што гэта еўрапейцы заходзяць праз Кітай. Ну і, безумоўна, самі Злучаныя Штаты вось могуць неяк таксама праз Кітай пастучаць па галаве Александра Лукашэнкі, нагадаць яму зноў-такі пра паводзіны. Вось. Ці гэта спрацоўвае, ну, пакуль не зробіш, не даведаешся. Вось. Але зараз вельмі дзіўная архітэктура сапраўды, і я не лічу, што Владзімір Пуцін будзе неяк асобным гаспадаром, адзіным гаспадаром рэжыму Александра Лукашэнкі, бо калі б гэта было на 100% так, не было б гэтых тэлефонных размоваў Лукашэнкі з Трампам, не было б нейкага асобнага беларускага трэка, беларускія пытанні, Вашынгтон, зноў-такі рэальна гледзячы на рэчы, ведаючы ўсе магчымыя дадзеныя праз вялікую колькасць амерыканскіх выведкавых структур, яны абмяркоўвалі з Масквой. Вось, калі яны дагэтуль, дзякуй Богу, абмяркоўваюць Беларусь і беларускія пытанні і беларускіх палітвязняў не з Масквой, гэта яшчэ дае нам надзею тое, з чаго мы пачыналі. Ну так, але калі вось паглядзець на тое, як змяніліся атакі Расіі зараз па Ўкраіне, ужо нават замежныя выданні пішуць пра тое, што змянілася тактыка, яны пачалі абстрэльваць, чаго раней, можа быць, не рабілі, ці не так яўна, урадавыя будынкі, Кабмін пацярпеў ад Іскандэра і гэтак далей, і пішуць, што, маўляў, новую тактыку Пуцін абраў менавіта пасля сустрэчы з Сі Цзіньпінем, што, відаць, пра нешта яны там пагаварылі, нейкія там ці то гаранты, ці то, можа быць, там што там яны атрымалі, ну, от змянілася тактыка. Я магу, прынцыпе, гэта зразумець, таму што мір ва ўкраіне – гэта ідэя фікс Трампа. Усё зрабіць, каб эта ідэя фікс не ажыццявілася, гэта в інтарэсах Китая. Вот такую шпілечку праз Пуціна яму ўставіць. То есть антыамерыканскі трэк, ці цікавы Китаю нейкі амерыканскі трэк перамоўны Лукашэнкі?
Цікавае пытанне. Я тут, прабачце, крыху не пагаджуся, бо мне падаецца, што гэтая тактыка нарошчвання вось гэтых начных удараў, яна пачала ажыццяўляцца у наступную ноч пасля сустрэчы Дональда Трампа з Владзімірам Пуцінам. Ён тады быў вельмі здзіўлены, падавалася, і так непрыемна здзіўлены, што вось толькі што з Пуцінам размаўлялі, а ён адразу пасля размовы пачаў нарошчваць гэты удары па Ўкраіне. Безумоўна, тут ёсць пэўная нават лагістычная праблема, бо зараз Украіна все менш і менш, на жаль, можа стрымліваць гэтыя удары праз колькасць паветранай абароны ва ўкраіне, бо для гэтага патрэбныя тыя ж самыя сістэмы Пэтрыот, якія зараз у дадзены момант еўрапейскія дзяржавы набываюць за грошы у Злучаных Штатаў і потым перадаюць Украіне. Вось тое, што мы ведаем з пачатку прэзідэнцтва Дональда Трампа, это тое, што ва ўкраіну даходзілі толькі рэшткі таго, што яшчэ падпісаў Байден, нейкай дадатковай бясплатнай дапамогі, прабачце за гэты аксюмарон, не было падпісана, не адбылося. Амаль што все, што зараз перадавалася ва ўкраіну, перадавалася за еўрапейскія грошы. Ці гэта задавальняе эканамічныя інтарэсы Дональда Трампа? Давайте будзем аб'ектыўныя. Так. І нават ідзе пытанне пра тое, што а ці пагаджаюся я вам прадаваць нават за грошы гэтыя боепрыпасы, ці неяк вось станьце ў чаргу, у нас спачатку там, не ведаю, Пакістан, там, не ведаю, потым Аўстралія, а вось потым вы еўразвяз з вашай Украінай. Вось, і гэта вот добрая воля нават ставіць іх у першую чаргу. Вось, таму з эканамічнага пункту гледжання я ўсё ж такі не ўпэўнены. Мне падаецца, што адразу пасля гэтай прэс-канферэнцыі з Владзімірам Пуцінам Дональд Трамп сказаў, што самае вялікае глупства, якое зрабіла папярэдняя адміністрацыя Джо Байдена, гэта яна дапусціла гэтую вайну і дапусціла збліжэнне Расіі з Кітаем, што гэта глупства, што ў іх супрацьлеглыя інтарэсы, што яны па сваіх інтарэсах мусяць быць ворагамі. Вось, але праз нейкую недарэчную, як ён казаў, палітыку Джо Байдена неяк выявілася так, што Расія і Кітай пачалі яшчэ больш збліжацца вось на нейкім ужо каштоўным узросце нейкіх такіх глобальных інтарэсаў. Мне падаецца, што тое, што Дональд Трамп апошнімі днямі, апошнімі месяцамі рабіў, гэта нейкія вельмі асцярожныя спробы неяк вось разорваць гэтую залежнасць альбо нагадаць Владзіміру Пуціну пра многапалярны свет у сэнсе, што ёсць не толькі полюс у Кітаі, але ж ўсё ж такі ёсць рэшткі ліберальнай гегемоніі, у тым ліку Злучаных Штатаў. І неяк паспрабаваць дыпламатычна, не праз ціск нагадаць вось гэтыя рацыянальныя аргументы Владзіміру Пуціну і ў тым ліку Александру Лукашэнке. Ці спрацоўвае на дадзены момант, мы бачым, што не вельмі. З Александром Лукашэнкам магчыма і спрацуе, бо ён такое вельмі асцярожная палітычная жывёла з вельмі моцным пачуццём такой уласнай бяспекі. Вось, з Пуцінам дакладна не працуе. Вось, і праз гэтую залежнасць можа нават сарвацца гэты беларускі трек. Калі мы ўсё ж таки кажам про тое, што Лукашенко зацікаўлены ў размовах, перамовах з Трампам, бо для яго гэта хаця бы там што сам прэзідэнт ЗША сам позваніў, не я там напрошваўся, а ён не сам позваніў, это ўсё гонар, і гэты прэзідэнт звяртаецца да цябе не адзін раз с таким зваротам, не просьба, не просьба, ну то агучвае некае такое вот пажаданне вызваліць пэўную колькасць палітвязняў. Праходзіць час, ніякіх зрухаў не відаць. Пра што гэта сведчыць? Так, прабачце, я пачну з пачатку вашага пытання, Зміцер. Напрошваўся.
Ён у гэтых інтэрв'ю памятам як вясной гэтаму амерыканскаму блогеру Ноуфалю падаецца яго прозвішча, ён вельмі напрошваўся на нейкую размову з Трампам, давай яшчэ потым каб расказаць ему, навучыць яго палітыцы. Яму ўсё патлумачу. Вось ён вельмі напрошваўся, вельмі хацеў, відавочна было, і амерыканскаму боку ў тым ліку было відавочна, што вось ён хоча гэтай увагі, і за гэтую увагу можна нешта зварот папрасіць, то бок гэта ў тым ліку тавар. Александр Лукашенко паказаў сваю зацікаўленасць у гэтым тавары, вось так напрошваўся. Па-другое, давайте, я разумею, што нашы гледачы, увогуле грамадская супольнасць за апошні час стала вельмі нецярпялівая, магчыма, праз тыя ж кітайскія соцсеткі, гэта і тыктокі, кліпавае мысленне, все мусіць быць хутка, там відосы менш чым за 30 секунд, але ж сусветная палітыка, асабліва тое, што тычыцца бюракратыі, працуе не так хутка, на жаль. Нават калі ёсць палітычная воля, гэта адбываецца вельмі доўга. Нават, нагадаю, гэты кейс мінулага года з абменам гэтымі шпіёнамі, нейкімі закладнікамі, вось гэты вялікі гандаль, памятаеце, у мінулым годзе, калі нейкага яшчэ грамадзяніна Нямецчыны абмянялі, якого выцягнуў Пуцін з турмы ў Беларусі, і адбыўся вось гэты вялікі абмен. Тады амерыканскі дзярждэп казаў, што над гэтым працавалі год. І там быў відавочны інтарэс, там былі супрацоўнікі там расійскай гэтай выведкі, там былі нейкія закладнікі і гэтак далей, на гэтым працавалі год, вельмі доўга ўзгаднялі гэтыя спісы і гэтак далей. Зноў-такі нагадаю, што калі у Беларусі была гэтая, давайте так асцярожна назовем гэта адліга, 15-16 год, калі так прыпыняліся, не здымаліся, нагадаю, прыпыняліся амерыканскія і еўрапейскія санкцыі, там вярталася большая колькасць дыпламатаў у Беларусь, лібералізацыя пэўная ў грамадстве адбывалася. Паміж вызваленнем апошніх палітзняволеных, якіх было менш за десятак, там колькі, паправце мяне, калі я памыляюся, 5 ці 6 чалавек было, у тым ліку Мікола Саткевіч там быў, прайшло каля 6 ці 7 месяцаў, пакуль амерыканскі ўрад праз сваю бюракратычную машыну прапусціў пэўныя рашэнні пра прыпыненні санкцыяў на нейкія беларускія прадпрыемцы, падаецца, тады быў яшчэ Белнафтахім у тым спісе. То бок гэта ўсё адбываецца доўга. Гэта нармальна, гэта бюракратычныя рэчы. Мы бачым зацікаўленасць бакоў. Зноў-такі, вяртаючыся да тых тэзісаў, якія ўчора агучвала Роза Турарбекова, так, нам паказваюць нешта на публіку, але больш шырокія, больш сур'ёзныя размовы ідуць за зачыненымі дзвярыма. Зноў-такі, гэта нармальна, гэта тое, як гэта працуе. Публічнае шоу — гэта шоу-бізнес. Прабачце, ну вось палітыка, дыпламатыя — гэта крыху ўсё ж такі такое абмежаванае кола людзей абмяркоўвае і вырашае гэтыя пытанні. Вось. І нават праз тое, што зараз Дональд Трамп вельмі моцна спяшаецца, вось мы бачым, як хутка там рухаецца гэты дзяржаўны апарат, нават праз гэтую спешку вельмі цяжка чакаць нейкіх значных крокаў, нейкай такой аператыўнасці, калі мы кажам, напрыклад, пра амерыканскі бок, пра беларускі я не кажу, бо там відавочна, што калі Лукашенко заўтра скажа, што там усіх выпусціць, нават праз тое, што там, не ведаю, там яны асуджаныя па гэтаму незаконнаму крымінальнаму кодексу і гэтак далей. Так і чаму не кажа? Чаго чакае? Я лічу, што ён чакае пэўных крокаў ад Злучаных Штатаў. Як это Роза Маратовна учора сказала, плюшак па-воскресенскі? Па-воскресенскі? Ну, это Воскресенскі казаў, што мы чакаем плюшак ад ЗША нейкіх там. Зміцер, прабачце, Розу Маратовну, ну, я разумею, там, я з ёй пагаджаюся, абмяркоўваць словы Воскресенскага, ну, гэта гарячачны бред, ну, а чё? Ну, нешта ж ён тады, чаго ён чакае? Слухайце, ён агучвае, ён пералічвае. Вось у гэтых вельмі дзіўных інтэрв'ю, якія ён надаваў за апошні час, дзе ён узгадывае вось гэтую размову з Дональдом Трампам, ён так асцярожна. Ну добра, мы ўсё гэта чулі, там Белавія, Калійка, ўсе банкі, ўсё астатняе. Трамп яму можа гэта даць?
магчымасць ёсць ці дасць вось гэтае пытанне. Якая магчымасць? Гэта пытанне вырашаецца, гэта кангрэс. Так, ну глядзіце, гэта можна зараз патлумачыць таму ж самому кангрэсу. Большыня ў кангрэсе зараз належыць рэспубліканскай партыі і неяк ўсё ж такі нават праз амерыканскіх заканадаўцаў пэўныя рашэнні нават складаныя прапусціць магчыма, калі гэта будзе адпавядаць больш вялікім інтарэсам, больш такой глобальнаму пытанні. І зараз мы бачым, як вось гэта беларускае пытанне яно апынулася ў залежнасці ад такой глобальнай архітэктуры. Бо калі зараз не атрымаецца дамовіцца з Пуціным, калі Пуцін не будзе сябе паводзіць неяк прадказальна, зразумела, лагічна і гэтак далей, калі не атрымаецца больш-менш паразумецца з еўрапейскімі лідарамі, у тым ліку, якія на меркаванне Дональда Трампа мусяць аплочваць у тым ліку бяспеку ў рэгіёне, якому належыць Беларусь. Калі не атрымаецца все гэта, то больш вялікія рашэнні, у тым ліку Калейка, Белавія, гэтак далей, гэта будзе не столь істотна і не столь ужо, прабачце, прагматычна. Разглядаць Беларусь як асобнае пытанне в вакууме ніхто не будзе. І ніхто ніколі не разглядаў. Вось. І таму зараз, калі у нас вельмі так сціснуты гэты час, калі у нас кожную ноч лятаюць ракеты над Кіевам, калі вось гэтай перамовы ідуць і Дональд Трамп абвяшчае нейкі саміт з еўрапейскімі лідарамі там праз 2 дні, што увогуле ў сусветнай палітыцы, такі форс-мажор, калі яны там уже другі раз там праз дзень я ўжо ў Вашынгтоне, ну што гэта не планаванне. Калі гэта вось настолькі такая форс-мажорная сітуацыя, так, у пэўны момант беларускае пытанне можа стаць часткаю гэтай архітэктуры, і так амерыканская бюракратыя можа прапусціць праз сябе рашэнні, якія будуць часткай больш вялікіх рашэнняў, якія паспрыяюць, прабачце, вызваленню беларускіх палітзняволеных. Калі вось гэтая вялікая здзелка можа сарвацца, калі бакі будуць вельмі моцна неўпэўнены у адзін у адным, тады, ну, на жаль, мы ведаем, што мы можам застацца ў гэтым статус-кво, у якім мы знаходзімся ў даволі доўгі час. Ну і на завяршэнне я да вас звярнуся як да дарадцы агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, таму што агентства, як і шэраг іншых ініцыятыў, падпісаліся пад агульным там мемарандумам зваротам, ну такую стварылі кааліцыю, умоўна назовем гэта так, з той часткі беларускіх дэмсілаў, якія выступаюць за тое, каб схіліць заходніх, еўрапейскіх найперш палітыкаў, каб яны змянілі сваю стратэгію адносінаў з Лукашэнкам і афіцыйным Мінскам, і ўсё дзеля найперш вызвалення палітвязняў. Што, маўляў, трэба мяняць тактыку, змена рэжыма гэта адыходзіць на другі, на трэці, на 5 план, на першым месцы вызвалення палітвязняў. Мы з вами не адзін раз і сёння узгадывалі пра розную ўсё ж такі стратэгію, якую абраў Трамп, якая маецца ў еўразвяза ў дачыненні з Мінскам. Еўропа стаіць на прынцыповых пазіцыях. Яны агучылі свае меркаванні для пачатку нейкай размовы, дыялогу, і как бы ўсё, мяч, маўляў, на баку Лукашэнкі. Вы сапраўды разлічваеце, што зараз вось сумеснымі намаганнямі прадстаўнікі дэмсілаў, даносячы нейкую там аргументацыю, бачанне і гэтак далей, яны пераканаюць заходніх лідараў змяніць сваю стратэгію? Вось, Дміцер, вы вельмі хітры чалавек, бо вы пакінулі вельмі такое складанае, істотнае пытанне на завяршэнне гэтага эфіру. Так, ну, па-першае, давайте, я не вельмі ўпэўнены, што ў беларускім дэмакратычным руху ёсць бакі. Вось, гэта такое больш філасофскае пытанне. Я лічу, што ёсць розныя падыходы, у розныя часы адны і тыя ж людзі могуць прытрымлівацца тых ці іншых падыходаў, залежна ад таго, як яны бачаць бягучую сітуацыю. Мы бачым у тым ліку, як амерыканскі ўрад, і давайте тут будзем вельмі прагматычнымі, праз вось гэтыя перамовы, праз гэтую увагу да Александра Лукашэнкі, праз гэтыя шоты гарэлкі, гэтак далей, вызваляе еўрапейскіх грамадзян з беларускіх турмаў.
у тым ліку безумоўна амерыканскіх грамадзян, беларускіх грамадзян, але ж еўрапейскіх грамадзян у тым ліку. Мы бачым, што ад гэтай стратэгіі бенефіцыярам з'яўляецца ў тым ліку і еўрапейскі звяз. Ніхто не можа зараз казаць пра такое раптоўнае, там на заўтрашнюю раніцу 8 раніцы весь еўразвяз мусіць змяніць сваю стратэгію і там, не ведаю, пасябраваць з Александром Лукашенком. Гэта немагчыма. Я нават упэўнены, што Лукашенко гэтае сяброўства не настолькі і патрэбна. Ён зараз ужо перанакіраваў усё гэтае вырабніцтва, індустрыю на Расію, Кітай. Яму уже не настолькі патрэбнае там вельмі шчыльнае сяброўства. Але ж у дадзены момант, калі мы перакрочылі вось праз гэтую рысу 5 год, мы назіраем, як больш і больш людзей просто пагібаюць у беларускіх турмах. Вось падаецца, пазаўчора ўжо была навіна пра шараговага беларускага палітвязня, які загінуў, які быў забіты ў беларускай турме. Відавочна гэтага не адбылося, калі б беларускі рэжым, беларускі злачынны рэжым пачаў бы выпускаць беларускіх палітвязняў, неяк спрасціў бы умовы, у якіх яны трымаюцца, і гэта наўпрост жыцці людзей. Дээскалацыя сітуацыі ў Беларусі, у тым ліку ў гуманітарным трэку, гэта у тым ліку пытання бяспекі. Зноў-такі нагадаю вось гэтую тэзу, якую не ўзгадаваў у гэтым эфіры, але ў папярэдніх: унутраныя рэпрэсіі яны вядуць да знешных агрэсій. Кепскае выкананне правоў чалавека ў Беларусі гэта потым прыводзіць да Ўкраіны, да дронаў, якія падаюць ля Вільнюса, ля Варшавы і гэтак далей. І дээскалацыя пэўная, яна патрэбная не толькі сем'ям беларускіх палітвязняў, яна патрэбна у тым ліку еўрапейскім палітыкам. І зараз, вось бачце, ці зрабілі нейкія такія матэрыяльныя крокі амерыканскія дыпламаты і чынавенства? Не, пакуль што мы нічога не ўбачылі. Пару месяцаў я лічу, што дакладна можам не ўбачыць, бо доўга гэта бюракраты, доўга працуе. Вось, але ж неяк пачаўшы проста размаўляць, прарваўшы гэтую пэўную дыпламатычную ізаляцыю з рэжымам Лукашэнкі, у тым ліку дамагліся вызвалення таго ж Сергея Ціханаўскага, пра якога Лукашенко, падаецца, казаў, што ён будзе там сядзець да апошняга. То бок гэта магчыма проста за ўвагу. Просто за тое, што там ідзе пэўная размова. Мы ведаем, што там в кулуарах усе дыпламаты, у тым ліку там еўрапейскія дыпламаты, неяк размаўляюць з дыпламатамі рэжыма Лукашэнкі. Праблема у каштоўнасцях, праблема у нейкіх такіх абстрактных рэчах, што мы прынцыпова не будзем размаўляць з рэжымам Лукашэнкі проста таму, што мы не будзем размаўляць з рэжымам Лукашэнкі. Я лічу, што гэта можа быць у пэўным сэнсе занадта прынцыповай недарэчнай пазіцыі, бо такой палітыкай маленькіх крокаў можна дамагчыся вельмі шмат. Ну і апошняе на завяршэнні ў тым ліку. Гэта мне дзіўна вельмі, калі самыя разумныя спрабуюць гуляць у самых моцных. Вось, гэта калі я лічу, што беларускія дэмакратычныя сілы у бягучым складзе, у тым ліку улічваюць вельмі шмат шчырых, адказных, галоўна прафесійных. Еўрапейскія дыпламатычныя колы таксама вельмі прафесійныя. Ці яны не могуць перагуляць Лукашэнку у плане розуму? Яны баяцца з ім, ці не хочаш размаўляць, бо ён імі будзе маніпуляваць? Вамі можна маніпуляваць? Я лічу, што не. Я лічу, што яны больш разумныя. Таму вось я упэўнены, што пэўныя працэсы, якія зараз адбываюцца ў тым ліку дэмакратычных сілах, адлюстроўваюць чаканні значнай часткі беларускага грамадства, у тым ліку і ў выгнанні, наўпростай чалавечавай патрэбнасці, бо людзі гінуць, вось тое, што мы бачылі зноў-такі днямі. І мы бачым эмпірычны досвед, як гэта спрацавала вось літаральна на пачатку гэтага года і гэтым летам, калі праз размовы з Лукашэнкам выпусцілі людзей, якія
калі б не так, маглі загінуць у турмах. Вось, вельмі проста. Так, таким чынам вы ўсё ж таки за тое, каб мянялася стратэгія, пачаліся нейкія перамовы, умоўна кажучы, там пачалося нейкае перагортванне старонкі. Так, про перагортванне старонкі гэтыя днямі бачу нейкі дзіўны артыкул, падаецца на радыё Свабоды. Перагортванне старонкі метафора, якая мне не вельмі падабаецца. Змена стратэгіі, зноў-таки давайте вызначымся з тэрміналогіі. Стратэгія гэта дэмакратычныя змены ў Беларусі. А калі мы кажам пра аператыўны ці тактычны ўзровень, можна на тактычным альбо аператыўным узроўні выкарыстоўваць тыя ці іншыя інструменты дзеля вялікай мэты. Калі мы кажам, што стратэгія гэта дэмакратычныя змены ў Беларусі, дзеля гэтага можна там нейкімі меншымі інструментамі гэтага дамагацца. Вось. Ці мы кажам зараз пра змену стратэгію беларускім дэмакратычнаму руху? Не, я лічу, што гэтага ніхто не можа казаць, бо стратэгія яна заставалася адна на працягу апошніх 5 год, 10 год і гэтак далей. Вось, калі мы кажам пра больш такі меншы ўзровень таго, як гэтага можна дамагацца, вось там ужо адчыняецца поле для дыскусіі. Таму не пагаджуся ні з першым словам, ні з другім. Добра, тут вот у нас слухачы прапаноўваюць, як па прыкладзе Жыгара, які прапанаваў купіць квіток Краўцову ў Мінск, каб той ехаў там і перамаўляўся з рэжымам, і вам купіць разам, купіце ім квіток разам з Кавалеўскім, хай едуць туды і дамаўляюцца з рэжымам. Ну, калі паважаныя гледачы, слухачы хацяць падтрымаць грашыма, падаецца, на сайце агенцтва ёсць нейкія рэквізіты, як гэта можна падтрымаць. Вось, не ўпэўнены, што гэта можа там пайсці на квіткі, не квіткі, але калі яны хочуць падтрымаць неяк працу агенцыі альбо нешта абмеркаваць, калі ласка, ў соцсеткі, падаецца, калегі ўсім адказваюць. Ну ж сапраўды, ёсць сацыяльныя сеткі агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва і чат-бот адпаведны, дзе можна задаць свае пытанні. І вось тут Дэма Хасан вельмі цікавіцца, адкуль сродкі і за што жывуць Кавалеўскі і Пянькоўскі. Можете напісаць туды. Вот Антон сцвярджае, што ўсім адказваюць, так што магчыма і вам адкажуць на гэта самае вострае на сённяшні дзень, як вы сцвярджаеце, пытанне. Дзякуй вялікі. Антон Пянькоўскі, дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, быў з намі в эфіры. Нагадваю яшчэ раз, заходзьце, чытайце навіны у сацыяльныя сеткі агентства, спасылачка ёсць у нас у каментатарскай. Ну і безумоўна, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарадыё. До сустрэчы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.